Гомельскому областному радио 80 год. Говорить Гомель. У эфире передача Гомельскому областному радио 80. Перед микрофоном я автор и ведущий Михаил Болсун. Напрыканцы вучобы ў Мінскай вышэйшай партыйнай школе нас, слухачоў аддзялення журналістыкі, размяркоўвалі на творчую практыку. Я трапіў на рэспубліканскае радыё, у рэдакцыю народнай гаспадаркі. У гэтым не было выпадковасці. Час ад часу туды дасылаў тэкставыя матэрыялы. Тады ў перадачах выкарыстоўваліся і такія, тым больш, што супрацоўнікам патрэбна было абавязкова падрыхтаваць в эфір пэўную колькасць матэрыялаў пазаштатных аўтараў, зрабіць так званую адпрацоўку. У рэдакцыі мяне сустрэлі прыхільна. Дарэчы, там працавалі і землякі, ураджэнцы Гомельшчыны, вядомыя ў рэспубліцы радыёжурналісты Лідія Рыбалкіна, Яўген Казюкін, Владзімір Ядранцаў. Апошні ўвогуле быў блізкім мне чалавекам, бо мы з суседніх вёсак. Я некаторы час вучыў яго ў школе, дапамагаў таксама ў станаўленні як журналіста-газетчыка. А на радыё атрымалася наадварот, вучань узяў шэфства над сваім былым настаўнікам. У першы дзень практыкі я папрасіўся ў намесніка старшыні рэспубліканскага тэлерадыёкамітэта Михаіла Андрэевича Сушы у 300-чную камандзіроўку па рэспубліцы. Яна была першай у маім жыцці як радыйніка. Атрымалася даволі насычанай. Разам з Владзімірам Ядранцам ахапілі Любанскі, Слуцкі, Асіповіцкі і Рагачоўскі раёны. Запісаў на магнітафон зрабіў шмат. Атрымаліся нават 2 радыёнарысы, якія спадабаліся і калегам, і кіраўніцтву. Тагачасны старшыня камітэта Геннадзь Мікалаевіч Бураўкін параіў ісці працаваць у сістэму тэлерадыёвяшчання. Так я амаль чвэрць стагоддзя таму і апынуўся на Гомельскім абласным радыё. За плячыма было больш 15 гадоў працы ў газетах на розных пасадах і толькі што прыгаданая практыка на радыё. Параўноўваць працу ў гэтых сродках інфармацыі не стану. Кожная з іх мае сваю спецыфіку, характэрныя асаблівасці, нюансы. Аб гэтым мы яшчэ неяк пагаворым. На Гомельскім радыё мяне прызначылі старшым рэдактарам у рэдакцыю інфармацыі. Зазначу, што ў той час калектыў радыё уяўляў сабой сплаў вопыту і маладога спрыту. Вялікі стаж мелі Іван Мікітавіч Гарбачоў, Вячаслав Іванович Цюкша, Евгения Александровна Гаврилова, Миколай Герасимович Карчемны, Миколай Тимофеевич Бондаренко. Каля іх надзейна адчувалі маладзейшыя Рыгор Нафтолін, Анатоль Рыбкін, Миколай Дегтяроў, Миколай Казейка, Александр Потапенко, Тамара Бяліцкая, Вікторія Гарбачова. Карэспандэнцкі пункт рэспубліканскага радыё узначальваў былы фронтавік, ветэран радыёжурналістыкі Рыгор Нікіфарович Артем'ёв, які, дарэчы, пачынаў працу на абласным радыё звычайным карэспандэнтам. Розныя па ўзросту, характару, творчых здольнасцях і прыхільнасцях усіх гэтых людзей аб'ядноўвала адно – любоў да журналістыкі, эфірнага слова, даручанай справы. Нікога не трэба было угаворваць або прымушаць зрабіць той або іншы матэрыял. Адзначу, што тады, на самым пачатку 80-х гадоў, на радыё налічвалася 6 тэматычных рэдакцый: інфармацыі, прапаганды, эканомікі прамысловасці, сельскай гаспадаркі, маладзёжных перадач і мастацкае вяшчанне. Эфірны час у дзень складаў 1 гадзіну. Аб тым, як працавалі рэдакцыі, якія асвятлялі тэмы, мы раскажам у наступных перадачах. А на сёння ўсё. Чакаем вашых водгукаў, пажаданняў. Пішыце на адрас 246 050, Гомель, Пушкіна 8, абласное радыё. Або тэлефануйце 77 61 16. На гэтым я, Михаил Болсун, развітваюся з вами. Усяго найлепшага. До новых сустрэч у эфіры. Гомельскому областному радио 80 лет.